Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Кася, а я самай раніцы вырашыў цябе здзівіць. І нашых гледачоў таксама. Ну, давай, спрабуй, разумнік. І як ты, Лесік, увесь час нешта цікавае і новае знаходзіш? Бо я ведаю, дзе і як шукаць. Калі-небудзь і вас навучу. Ну, і доўга я буду чакаць. Давай ужо, здзіўляй мяне. Адкажы спачатку, Кася, які твой любімы колер? Ну, знайшоў пра што запытацца. Думаю, усе гледачы добраранка ведаюць, што мой любімы колер ружовы. Дзяўчынкам даволі часта менавіта гэты колер падабаецца. Многім маім аднакласніцам, напрыклад. Так што, пакуль зусім і не здзівіў. А зараз здзіўлю. Бо зусім нядаўна па гістарычных мерках лічылася, што ў адзенні ружовага колеру лепш апранаць хлопчыкаў. Як так? А які колер тады выбіралі для дзяўчынак? А дзяўчынак апраналі ў блакітнае адзенне. Вось так. Ну, Лесік, ты нас здзівіў. Можа, ты выдумляеш ці жартуеш? І зусім я не выдумляю і не жартую. Тады растлумач, чаму так было прынята? Зараз жа ўсё наадварот. Нават з немаўлятамі ўсе зразумела з аднаго погляду. У ружовым значыцца дзяўчынка, у блакітным хлопчык. Давайте спачатку трошачкі пагаворым пра гісторыю дзіцячага адзення. Як вы думаеце, у якія колеры раней апраналі дзетак часцей? Думаю, гэта было на выбар бацькоў. Безумоўна. Напрыклад, калі людзі прыдумалі, як адбельваць адзенне, яны сталі часцей выбіраць для немаўлят і маленькіх дзетак белы колер. Белы? Чаму? Гэта ж непрактычна. Белы так пэцкаецца. Лесік не здарма сказаў пра адбельванне, так? Менавіта. Белы колер прасцей было адбяліць, а ў ружовы і блакітны дзетак сталі апранаць пазней. І вось тут вас чакае сюрпрыз. Ну, давай, расказвай. На карцінах, якія напісаны вядомымі мастакамі менш за 200 гадоў таму, можна сустрэць вялікую колькасць выяў хлопчыкаў у ружовым. І дзяўчынак у блакітным? Ну, нішто сабе. Не, я магу апрануць і блакітную сукенку. Мне любы колер да твару, але ружовы мой любімы. А тады лічылася, што ружовы адценне чырвонага, больш моцны і рашучы колер, колер перамогі, і таму больш падыходзіць хлопчыкам. А блакітны? Блакітны колер лічыўся больш пяшчотным і далікатным, таму і падыходзячым для дзяўчынак. І чаму ўсё змянілася і стала так, як мне больш падабаецца? Дакладна невядома. Ёсць некалькі здагадак. Магу расказаць вам тую, якая здаецца мне верагоднай. Вядома, расказвай. Справа ў тым, што цар Павел I, які правіў у Расіі больш за 200 гадоў таму, выдаў цікавы ўказ. Немаўлятам, якія нараджаліся ў знатных сем'ях, адразу ўручалі ўзнагароды. Цікавая традыцыя. Толькі нарадзіўся, а табе ордэн ці медаль. Менавіта ордэн, Максім. І яны былі розныя. Дзяўчынкам уручалі ордэн святой Кацярыны на чырвонай стужцы, хлопчыкам ордэн святога Андрэя. І ён быў на стужцы блакітнага колеру? Менавіта. Потым было вырашана, што чырвоны занадта агрэсіўны колер, і ўзнагарода для дзяўчынак атрымала стужку ружовую. А потым пра ўзнагароды немаўлятам усе забыліся. А ружовыя стужкі для дзяўчынак і блакітна для хлопчыкаў засталіся, так? І адсюль пайшла традыцыя апранаць дзяўчынак у ружовы, а хлопчыкаў у блакітны? Дакладна гэта невядома, але версія такая ёсць. Ой, як добра, што ўсё памянялася, і я магу з задавальненнем насіць свой любімы ружовы колер. А я люблю ўсе колеры. Праўда? Праўда, калі яны на экране складаюцца ў цікавы ранішні мультфільм. Мультфільм – гэта сапраўды цудоўнае рознакаляровае відовішча. Давайте глядзець! А хочаце, я раскажу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра колер? Як не хацець? Давай, разумнік! Праўда, гэтая гісторыя можа зацікавіць хутчэй хлопчыкаў, бо размова пойдзе пра гоначныя баліды. Баліды – гэта машыны, якія прымаюць удзел у самых хуткасных гонках? Менавіта. Балідамі іх сталі называць таму, што параўналі за вялікую хуткасць з касмічнымі балідамі, метэорамі, якія імкліва рассякаюць небасхіл і хаваюцца за гарызонтам. Лесік, гэта ты зараз пра хуткасць расказваеш, і гэта мне сапраўды не вельмі цікава. А абяцаў пра колер. Зараз будзе і пра колер.
Справа ў тым, што нямецкія баліды Формулы-1 перад адным спаборніцтвам літаральна за ноч страцілі свой колер і сталі серабрыстымі. Як гэта магло атрымацца? Ёсць версія, што перад спаборніцтвамі аўтамабілі ўзважылі і высветлілася, што іх вага звыш нормы. Гэта зразумела. Каб гонкі былі сумленнымі, аўтамабілі павінны важыць аднолькава. Ну і пры чым тут колер? А колер тут і ні пры чым. Прычым фарбы. У якія быў пафарбаваны кузаў? Менавіта. Каманду маглі зняць з гонак, таму яе кіраўнік прыдумаў ачысціць баліды ад фарбы да чыстага металу, што і зрабілі механікі за адну ноч перад стартам. І адзін з тых металічных балідаў выйграў гонку? Так кажа легенда. І з тых часоў машыны гэтай каманды заўсёды серабрыстыя. Іх нават называюць сярэбраныя стрэлы. І зноў цікавая гісторыя. І наш разумнік заслуговуе адпачынак. І як прапануеш адпачыць? Як звычайна, цікава і карысна. Прапаную паглядзець вясёлы і пазнавальны ранішні мультфільм. Ніхто не супраць. Тады глядзім. Ой, што я вам зараз раскажу? Таксама нейкі цікавы факт. Не, цікавыя факты я магу слухаць, а расказваць мне больш падабаецца нешта вершаванае. Напрыклад, сёння я адшукала для вас цікавую загадку. Загадкі мы любім. Давай, Кася. І гэта не проста загадка. Яна пра адну рэч, без якой ты б, Максім, не змог займацца сваёй любімай справай. Але ў мяне некалькі любімых спраў. А ты паслухай загадку і ўсё зразумееш. Усё, больш не падказваю. А мы не прасілі. Давай ужо загадку. Ну, слухайте. Сам без ног, малы, пузаты, а такі скакун заўзяты. І гэта ўся загадка? Пакуль не зразумела. Добра, чытаю. Яго скокі дзеці любяць, ды нагамі часам лупяць. А яму бы гэта і трэба. На каменне ўпадзе, хоць бы знак застаўся дзе. Не паб'е сабе бакі? Хто ж ён гэткі? Хто такі? Усё, я здагадаўся. Гэта загадка пра мяч. Ой, сапраўды, мяч падыходзіць. Ён і пузаты, і малы, і без ног. І ўзлятае высока, і бакі сабе ніколі не адбівае. І без мяча я не мог бы займацца маім любімым футболом. Кася, ты знайшла цудоўную вершаваную загадку. А напісаў яе Ніл Гілевіч. Я вас павесяліла і размінку для розуму правяла. Ха-ха, чакаю ўзнагароду. Кася, а ранішні мультфільм падыдзе? Абавязкова. Тады глядзім мультфільм «Сябры». Ой, як хочацца зараз у мяч пагуляць. На вуліцы так прыемна, цёпленька. Можам і пагуляць, але пасля заняткаў, бо зараз час развітвацца. Мы жадаем усім цудоўнага дня. Вясёлага, Карыснага і паспяховага. а яшчэ абавязкова рознакаляровага. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! А напрыканцы яшчэ адзін цікавы вясёлы мульцік ад мяне.